Мы ўжо пачалі з кімсьці, хто быў на лекцыі спадарні Ларысы, святкаваць дзень вайсковай, беларускі дзень вайсковай славы, і не выпадкова сёння яшчэ адна цудоўная імпрэза, таму што заўсёды, як гэта, нацыянальная свядомасць пачынаецца з ведання пра культуру, жыццё, гісторыю народа, і вось трэба згадаць пра тое, што сапраўды Севярын зрабіў на гэтай ніве шмат, так, ён працаваў і як журналіст, і як публіцыст у розных выданнях і ў «Нашай ніве», і на Радыё Свабода, і таксама вядомы як блогер, атрымаў за што таксама прэмію, так, як за лепшы постынг у беларускай прасторы. І як літаратар, вось я ўжо пачаў казаць пра «Фражкі да пляшкі», кніжка была уганаравана прэміяй «Залатая літара», таксама такім чынам. І, дарэчы, «Як стаць беларусам», гэта таксама вось і кніга, і праект Севярына. Магчыма, калі будзе цікава, і вы таксама можаце задаваць пытанні пра яго, распытваць. І я думаю, што гэта таксама будзе дарэчы. Вось. Таму сёння такая цікавая, унікальная магчымасць пазнаёміцца і парадавацца за тое, што ў Познані цяпер ёсць вось такая творчая асоба, рознабакова творчая асоба. Прывітанне, заходзь. Там, напэўна, ровар там няма дзе прывязаць? Я сам беру. Там збоку. Можна. Вось тут я тады даю слова Севярыну. Дзякуй вам вялікі, што вы сёння зрабілі нам такое свята. Дзякуй вялікі. Я думаю, што шмат агульных тэмаў. Я пачну агульныя такі і пра сябе, і пра нейкія, в прынцыпе, ўражанні, так, ад жыцця і ад жыцця ўжо ў эміграцыі. Мы можам тады пасля асноўную частку працягнуць. Так, за зарплату. Да. Окей. Адзінае, што я вось думаю, перад тым, як я пачну, а вось гэта не будзе замінаць? Я буду так это всё. Калі не, то хай будзе. Слушайте, а можно я вас погляжу секундочку на компьютере? И можно Мне быть, просто- проектор можно переключить как дадатковы экран, и тогда вы на его будете показывать презентацию, а читать? Нет, это не презентация, это мой текст. Я разумею, что это ваш текст. Я хочу проектор и дадатковы экран. А, не, Поменяется, просто это будет. Вот не патрэбна, Я маю на ўвазе, што мы будзем глядзець карцінкі, а вы будзеце бачыць тэкст. А мы карцінкі, якія вы Супер. паказваеце. Я бы хотела. Так. Всё, я зразумеў, дадатковы экран, другі экран, в сэнсе. Так, Ясна. вось бачыце, мы все там себе. Так, О, класс. где? Это мой, может, так и спокійно, это мой. Это сейф. А где ваша презентация? Где она? Ну, вот. Не-не. А, презентация, сами картинки и всё. Так, А, давайте, ось давайте. вона. Вона мені потрібна як музика. Ще зараз. Клас. От я заодно технічно підсадився. Так. Мышка, значит, это у вас, вот уявіце, вот проектор экран вось тут. То бок мышкай цягнець туды, і была мышка з гэтага боку там. А калі мышку сюды перацягваеце, она у вас тут. Так, а я тут сидела, была, Ага. Ведаеце, што мы тады яшчэ памяць, моя презентація, часам прошу выводити. Ось. Прынцыпе, можам пачынаць. Тэма. Тэма. Яшчэ раз прывітанне, сябры. Так, ага, ну не атрымаецца у нас. Што зноў? Мышка. А, Усё, пайшлі? Цудоўна. Нядаўна я напісаў у каментах у Фэйсбуку, што мне Познань нагадвае Батумі. Хтосьці здзівіўся, маўляў, Познань — еўрапейская архітэктура, а ў Батумі кіч. Але мая гаворка пра атмасферу. Цэнтр Познані, як і сам горад, кампактны. Усё, што трэба для жыцця, ў крокавай даступнасці. Людзі расслабленыя, вельмі гаваркія. У нас з жонкай ужо пачалі збірацца познанскія фражкі. Таму так я заву кароткі іранічную гісторыю жыцця. Грузіны таксама вельмі любяць паразмаўляць, асабліва з прыбылымі здалёка. І Батумі кампактны, а інакш немагчыма. Між гарамі і морам зямлі не багата. Ну, ладно. Тут мусіла быць музычная думка. З канца 2020 года ў Батумі масава паехалі беларусы. Спачатку ручаямі, а ад сярэдзіны 2020 года патокамі. Паводле мясцовай статыстыкі, у 2022-2023 годах беларусаў у Батумі і ваколіцах было ў раёне 20 тысяч чалавек. Гэта прыблізна 10% насельніцтва горада. Гэта быў кароткі час, прыблізна год-паўтара. Я дзеля эксперыменту, калі заходзіў у кавярні, створаныя альбо аблюбаваныя экспатамі, вітаўся фразай «Жыве Беларусь!», і мінімум адзін чалавек, а часцей некалькі, адказвалі: «Жыве» ці «Жыве вечна». Паціху ў некаторых кавярнях пачалі з'яўляцца бел-чырвона-белыя сцягі. А самая вядомая вінярня ў цэнтры Батумі сталася нефармальным штабам новаўтворанай беларускай дыяспоры. Літаратурны праект «Батумскія расказы», канешне ж, запланаваны ў выніку выхадам кнігі. Для мяне вельмі важная візуальная складовая жыцця наогул і кніжак у прыватнасці. Калі я кручу ў галаве, якой можа быць вокладка батумскіх расказаў, я уяўляю перад сабой наступную карцінку. На пярэднім плане вочы сабакі. Яны ў Батумі як свяшчэнныя жывёлы, да іх ставяцца як да пераселеных чалавечых душаў. За сабакам пальмы, за імі пляж і мора, а паміж пальмамі і пляжам бяжыць група людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі. Гэта рэальная карцінка. Такія акцыі ладзіліся рэгулярна. Ляжыць чалавек, загарае, а ў яго над галавой гучыць: «Лукашэнку ў аўтазак!» Экзотыка. Звычайна наперадзе акцыі быў вельмі высокі чалавек з доўгімі валасамі. Гэта Аляксей, кіраўнік зарэгістраванай беларускай дыяспоры Аджары. Людзі на пляжы крыху здзіўляюцца, але не больш за тое, тут прызвычаіліся да рознага. Батумі талеруе практычна ўсіх. Пасля візіту расійскага турыстычнага лайнера ў Батумскі порт у часе паўнамасштабнага ўварвання ва Украіну нарадзіўся анекдот. Ідзе па Батумі мужчына. У адной руцэ плакат «Russia go home», а ў другой вязанка чурчхэлы, традыцыйнага грузінскага солодашча. Дарагой, з плакатам усё зразумела, а чурчхэла навошта? Хто ведае, можа, што хто купіць. Я цяпер разумею, адкуль вядомыя грузінскія рэжысёры бралі сюжэты і замалёўкі для сваіх фільмаў. Анекдоты тут нараджаюцца проста на раз, два, тры. Сядзім са згаданым вышэй Аляксеем на століках, гаворым пра сваё, пра беларускае, беларускай мовай, натуральна. Побач кампанія грузінаў сталага веку. Адзін звяртаецца да нас: «Ребята, вы из Украины?» Зразумела, што беларускай і украінскай мовы на грузінскае вуха гучаць блізка. «Почти, — кажу, — мы беларусы». Наколькі ў нас шмат міфаў пра Грузію, настолькі ж у іх шмат пра Беларусь. Калі ў Грузіі кажуць, што ты з Беларусі, у суразмоўцы аблічча робіцца прасвятленым. «Беларусь! Я в советские времена был в Гомеле, я вам цирк лилипутов привозил». Згадкі пра Беларусь мясцовых дзядоў і дзядзек мне часам нагадваюць прыдуманыя проста тут і цяпер байкі. Але так пераканаўча гучаць, што ніколі не здагадаешся, ці то агучваецца ўласны досвед, ці то пачутае ад кагосьці ці з тэлевізара. Уяўленні пра Беларусь тут застаюцца на ўзроўні стэрэатыпаў 70-х, 80-х гадоў, у лепшым выпадку 90-х, пра запушчаныя заводы, чысціню і парадак у жыцці краіны. Распавядаць пра сучасную Беларусь можна і варта, але ў мяне такое адчуванне, што толькі нешматлікая бакунская моладзь ведае пра крывавы, абсалютна шызоідны характар дыктатуры Лукашэнкі. А вось старэйшыя, прычым не дзяды саксалоны, а часта людзі, якім няма і 50, слухаючы нашы гісторыі пра лукашызм, здаецца, думаюць, што беларусы іх пераплёўваюць у майстэрстве проста на хаду прыдумляць казкі. За адкрытасцю і радушнасцю бакунцаў часта бачна кепска прыхаваная чалавечая драма. «Я тут паважаны чалавек», — заявіў нам жонкай спадар сталага веку. А паважаны чалавек у Грузіі, ды і, мяркую, наогул на Каўказе, гэта культ. Паразмаўлялі. Спадар горда патлумачыў: «Я был главным прокурором Батуми». Наш суразмоўца відавочна вёў унутраную барацьбу. З аднаго боку, ён мусіў выглядаць, як і належыць паважанаму чалавеку, незалежна. А з іншага, як высветлілася, меў просьбу: «Ребята, пойдем ко мне домой. Я вон на пятом этаже живу. Выпьем, поговорим». Я грэшнай справай падумаў, што праз беднасць у дзеда няма за што выпіць, а можа, і паесці. Таму ён нас і зазывае. Смешна, калі зусім побач кавярэнька, дзе паўлітра чачы, то бок самагонкі з вінаграднага жыху, каштуе 5 лары, 6,40 на беларускія альбо каля 7 злотых на польскія. Грузія больш чым небагатая краіна, але выпіць, з'есці шоці, грузінскі хлеб, ты можаш нават без грошай. Тым больш, што калі ты стары чалавек. Ніхто цябе не кіне за борт жыцця, калі папросіш дапамогі. А застолле ў Грузіі, хай сабе сімвалічнае, гэта пра псіхалагічную падтрымку у першую чаргу. Будзеш сам адзін у рэстаране, да цябе звернуцца, ці ўсё ў парадку у цябе. І тут раптам я зразумеў, што фраза «Я тут вельмі паважаны чалавек» — гэта ўсё, што засталося ў жыцці нашага суразмоўцы. Я паспрабаваў уявіць, колькі ж людзей ён пасадзіў у Батумі. У краіне, дзе паняцце «закон» вельмі умоўнае і інтэрпрэтуецца творчым чынам, сыходзячы з сіюмінутных абставінаў і вечных каштоўнасцяў кланавасці вясковага дворскага быцця. Вось так і хадзіў ён штодня з кіёчкам па раёнчыку свайго юнацтва, дзе ніхто яму не помсціў фізічна, але дзе яму не было з кім выпіць. Самую невераемную грузінскую гісторыю я пачуў падчас сваёй паездкі з Батумі ў Тбілісі. Гаспадар хостела ў славутым тбіліскім раёне Сагалакі быў прыблізна таго ж узросту, што і былы батумскі пракурор. Высокі, моцнага целаскладу мужчына гадоў 75 на выгляд. Давід. Давід запатрабаваў у мяне пашпарт. Гэта быў унікальны выпадак у маёй практыцы, бо ў Грузіі не просяць пры засяленні ў хостел дакументы. А разам я пабываў прыблізна ў 20 самых розных хостэлах у Батумі і Тбілісі. Вітанне, агляд пакойчыку, аванс, пажаданне добрага адпачынку. Давід пайшоў за сваё працоўнае месца. Першы раз такое бачыў, каб гаспадар сядзеў не ў асобным памяшканні, а ва ўсіх на відавоку. Пасля я зразумеў, што Давід выставіў сябе на паказ, каб пастаяльцы былі ў яго пад прыцэлам. «А откуда ты?» Тыповае пытанне для грузінаў, да іх едуць людзі з паловы свету. «І з Беларусі», — усміхаюся я. І іду уладкоўвацца ў нумары. А справа адбываецца праз 2 месяцы пасля паўнамасштабнага ўварвання Расіі ў Украіну. Выходжу, дзед навісае нада мною. А я, Давід, ужо называю пра сябе «дзед». Гэта для мяне паважлівае слово, я дагэтуль не прымаю, калі некаторых палітыкаў словом «дзед» спрабуюць прынізіць. Давід просіць у мяне пашпарт. А я ўжо здагадваюся, што ўладальнік хостэла спраўджвае мяне на шпіёнскасць. Выпраўка выдае чалавека, які насіў пагоны. Ды і пост з кантролем усіх хадоў праходаў таксама празрыста намікае на былую сферу дзейнасці Давіда. Я усміхаюся, Давід недаверліва вяртае пашпарт, скупа жадае добрага побыту ў Тбілісі, я іду гуляць, шпацыраваць. На наступны дзень я прачынаюся досыць позна. Спускаюся са свайго другога паверху на першы, дзе месціцца душ. Насустрач уздымаецца Давід. «Слушай, А ты п'еш? Я ліхаманкава пачынаю круціць у галаве адказ. Жыць у Грузіі і не ўжываць алкаголь амаль немагчыма. З іншага боку, грузіны, нават які добра гавораць па-расійску, не заўжды адчуваюць моўныя нюансы. Бо «п'еш» у расійскай мове ўсё-такі адмоўнае значэнне. Ну, гэта значыць, што чалавек у перманентным запое. Больш тактоўна спытаць, ці ўжываеш ты алкаголь. І тут незразумела, ці Давід наогул супраць алкаголя, а можа, у яго быў траўматычны досвед засялення людзей з поўначы, якія п'яныя яму разнеслі палову хостэлу. Трэба штосьці сказаць. Я аккуратно формулюю: «Ну, разве что чуть-чуть коньяка». «Хорошо, давай через 5 минут внизу за столиком посидим. Я сам коньяк делаю». Забегаючы наперад, скажу, што за столікам мы праседзелі 11 гадзін. 11. Гутарка была пра ўсё. У асноўным прамаўляў Давід, а я раз-пораз адказваў на пытанні пра палітычную сітуацыю Беларусі. Дзед быў вельмі асцярожны ў сваіх ацэнках, але ўрэшце прамовіў: «Твоя страна в плену». Думаю, гэта быў пералом размовы. Забыўшы пытанні, Давід паводзіў сябе вельмі прафесійна. Гэта я вам кажу як журналіст, які двойчы быў на допыце. Давід вывеўся палкоўнікам савецкай міліцыі, які выйшаў у адстаўку з пасады начальніка крымінальнага вышуку раёна. А пачалася міліцэйская кар'ера Давіда з літар ВВ на пагонах, салдата тэрміновай службы, то бок з унутраных войскаў СССР. Відаць, за гадзіны камунікавання, нягледзячы на тое, што ў мяне беларускі пашпарт краіны-агрэсар, і пры гэтым я калісьці працаваў для амерыканскага радыё, антыамерыканізм сярод грузінаў старэйшай генерацыі вельмі развіты, Давід вырашыў, што я варты расповеду глыбока асабістай гісторыі. Гісторыю я назваў «Давід і Галіаф». Галіаф у кокосе. Северина. Видео. М? Видео. Скончылась. Служыў Давід дзесьці на Урале. Іх частка ахоўвала нейкі стратэгічны аб'ект, штосьці пра ядзерную зброю. Гэта важнае удакладненне, бо ў такіх частках парадкі адрозніваліся ад умоўнай агульнасаюзнай пехоты. Прынамсі, так сказаў Давід. Ды адукацыйны псіхалагічны адбор адбываўся сур'ёзна. Па словах Давіда, дзедаўшчыны ў самым горшым яе значэнні таксама не было. Бо аб'ект, звязаны з ядзернай зброяй, мусілі ахоўваць зладжаныя, моцныя духам падраздзяленні. Высветлілася, што Давід стаўся краевугольным каменем зладжанасці свайго падраздзялення і прыкладам моцы духу. У саслужыўцы Давіда на імя Резо памерла бабуля. Для грузінаў прысутнасць на пахаванні блізкага чалавека — святы абавязак. Так і так не хацелі адпускаць, але адпусцілі. Войска плаціла квіткі, дало падарожныя грошы. Резо злётаў на самалёце, кажа, паспеў, усё адбылося належным чынам. Мінула 3 месяцы, а ў Резо памерла цёця. Адзіная цёця. Тут ужо камандаванне катэгарычна сказала не паездцы. Давід закіпеў. Як грузін, ён цудоўна разумеў пачуцці, псіхалагічны стан суайчынніка. Пахаванне праз 3 дні, трэба штосьці рабіць. Давід сабраў выхадцаў з Грузіі, таксама запрасіў саслужыўцаў з іншых зямляцтваў, усім патлумачыў сітуацыю. Нагадаю, ні дзедаўшчыны, ні міжэтнічнага супрацьстаяння не было. Адна вялікая дружная каманда. Давід зрабіў прамову пра тое, што камандаванне замахваецца на святое, што ёсць у чалавека, на сям'ю. Падкрэсліў, што ўсе яны служаць у небяспецы, на вельмі важным аб'екце, практычна ва ўмовах ваеннага часу. Так у прынцыпе і было, бо гісторыя адбывалася неўзабаве пасля Карыбскага крызісу, то бок свет яшчэ не ачуняў ад блізкасці ядзернай вайны. Давід казаў, што паляваць у душу салдата — гэта парушэнне ўсіх чалавечых нормаў. Яшчэ там у прамове было штосьці пра савецкія законы. У выніку падчас ранішняга шыхтавання Давід выйшаў і заявіў, што калі Резо не адпусціць на пахаванне, усё падраздзяленне адмаўляецца падпарадкоўвацца загадам. «Понимаешь, Северян, меня могли расстрелять, а остальных, кто поддержал, посадить надолго». Але ў выніку Давід атрымаў 15 сутак гауптвахты, і нікога больш не чапалі. А Рызо паехаў хаваць сваю адзіную цёцю. Відавочна, начальству стратэгічнай частцы не хацелася размываць скандал, бо, хутчэй за ўсё, па шапцы, а можа, і па пагонах атрымаў бы найперш камандзір. Але відавочна і тое, што Давід пайшоў на вельмі адважны ўчынак. Хоць і лакальна, але Давід заваліў Галіафа сістэмы. Мінуў год. Давід дэмабілізаваўся і пайшоў паступаць у Тбіліскі універсітэт на юрыдычны факультэт. Бачыць аграмадную чаргу на падачу заяў. А гэта апошні дзень, не паспееш, год чакаць. І тут Давід бачыць на самым пачатку чаргі Рэзо. Той ледзь не на коленях просіць пропустить его наперад. «Уважаемый, понимаете, я не могу в очереди стоять, мне надо ехать тетю сегодня хоронить, единственную». Резо раптам паварочваецца і бачыць вочы Давіда. А ў вачах, магчыма, узвод ці роту, якая на шыхтаванні стала на бок Резо. Завеса. Дзе музычная кнопка? Мой шлях у Батумі пачаўся з Тбілісі. Памятаю гэтае дзіўнае адчуванне, калі выйшаў з таксі на плошчы Свабоды. Яшчэ раніцай быў у Маскве, праз якую эвакуяваўся дзякуючы хітраму плану майго прыяцеля, які вывучыў расійскую сістэму аэрапортнай бяспекі і знайшоў ёй дзірку. А перад Масквой заснежаны горад Арол, дзе мы, беларускія ўцекачы, сядзелі на здымных кватэрах і чакалі каманды на старт ад байсолу. Перад тым пераход беларуска-расійскай мяжы за хабар расійскаму памежніку суме эквівалентнай 40 баксаў. А перад тым пінскі ізалятар часовага ўтрымання, куды мяне тарабанілі з Менску губазікі. Фармальна за перапост YouTube аўдыо, дзе ў загалоўку было слова «быдла» на адрас берасцейскага афіцэра міліцыі, які матам тлумачыў школьнікам, чаму ім не варта браць удзел у тым працэсе, які, як лічу, беларускай рэвалюцыі. І вось ты ў цэнтры Тбілісі, і не верыш, што ўсё трымалася, ты на волі. Пасля ідзеш у пошуках Wi-Fi, заходзіш у кавярню, там гаспадыня украінка, кажа: «Ваши беларусы тут недалеко открыли бар». Заходжу ў той бар, вітаюся: «Жыве Беларусь!» Даруненька, жыве вечна! Слова за слова высвятляецца, што беларус тут адзін і з'яўляецца ён раз на тыдзень, і гэта будзе праз некалькі дзён. Але беларуская сутнасць прасторы бару ўжо зафіксавана і работнікамі, і наведнікамі з іншых краін. Это моё? А, да. Ага. Да. Сувязник. Беларускі характар застаецца паўсюль, куды б нас не занесла лёс. Кампанія з 10 чалавек заседае ў Батумі у півярні. Пасля высвятляецца, што толькі што быў немалы землетрус. Трое з прысутных адчулі вібрацыі, але моўчкі спартызанілі, не падалі выгляду. Двое, каб не выклікаць насмешкі наконт ужывання алкаголю, а адна кабета падумала, што яе са здароўем так сабе. Батумчык, Батумічы, Батумск — ласкавыя мянушкі гораду, які для многіх застаўся ў сэрцы назаўжды. Для тысяч і тысяч беларусаў Батумі стаўся месцам перазагрузкі. Чаму мне цяжка тлумачыць любоў многіх беларусаў да Батумі? Потому что это не турыстычная паездка была для ўсіх. І непадобнасць клімату і культуры, а таксама татальнае адчуванне свабоды далі добры плён у загойванні стрэсаў, нашых калектыўных стрэсаў. Адкрытасць людзей, амаль фізычнае адчуванне свабоды. Пазней я бачыў польскі ролік, дзе вядоўца пытаўся ў суразмоўцы, маўляў, а чаму вы тут стала жывеце? Тут жа і з сэрвісам так сабе, і з парадкамі ў дзяржаўных установах. «Тут свабода», — адказвалі палякі. «Тут дзяржава цябе не кранае». Мы з палякамі з розных палітычных сусветаў, але ў Грузіі адчуваем падобнае. Для мяне марсіянскія хронікі Рэя Брэдберы і жыццё беларусаў Сакартвела прыблізна пра тое самае. Паўсюль нечаканыя павароты сюжэту, падобныя да правалу Алісы ў нару з белым трусікам. Кароткі аповед пад назвай «Кветкі на дрэве». Па ўсім Батумі гадуюцца, пнеюць і часам пахнуць абсалютна невераятныя па формах расліны. Апроч пальмаў і бамбуку я пазнаю толькі кактусы, якія сустракаюцца абсалютна ў нечаканых месцах, у трушчобах, напрыклад. Так, трушчобах без вокон, без дзвярэй, дзе жывуць людзі. Нетурыстычны Батумі жорсткі ў сваіх праявах. Але калі ты яшчэ толькі нядаўна выбраўся з Мордара, то звяртаеш увагу найперш на прыгажосць. І нават самыя жахлівыя на выгляд фавелы глядзяцца не так драматычна, калі аточаны экзатычнымі кветкамі. Прычым кветкі штодня новыя, яны самі змяняюцца пад уздзеяннем субтрапічнага сонца. А калі расліны адквітнелі, на змену пачынаюць актыўнічаць прыгажосцю іншыя. Такі вось выходзіш з дому, а штодня новы дызайн вуліцы. І ты фатаграфуеш, хоць разумееш, што здымак не перадасць ні візуальнае хараство, ні пах паветра, якое намяшалася з гораў, мора і кветак. Так аднойчы ішоў я па вуліцы ў суседнім квартале і заўважыў невераемнай дасканаласці карціны. За паўразбураным цагляным мурам красавала дрэва невядомай мне пароды з фантастычнымі па колеры і кампазіцыі кветкамі. А фонам быў згарэлы дом. Вялікая праблема Батумі — гэта электраправодка. Сябры беларусы рабілі сабе офіс і, каб падзячыць Батумі за гасціннасць, запрасілі батумскіх рабочых. Сярод іншага трэба было зрабіць праводку. «Зрабіце так і так зігзагам», — папрасіў заказчык беларуса. Калі хто не ў курсе, зігзагам трэба, каб падчас рамонту ведаць, як паскаваць сцяну і шукаць непаладкі. Беларус прыходзіць прымаць заказ: зроблена по диагонали. «Я же просил сделать зигзагом». «Слушай, электричество бежит? Какой еще вопрос?» Пасля толькі мы дазналіся, што ў Грузіі да 2023 году электрыкай можна было займацца без сертыфікату, які сведчыць пра адпаведную падрыхтоўку. Так што пажар у Батумі — это як добры дзень. Дрэва ў кветені, якое я заўважыў за мурам, стаяла акурат перад адным са згарэлых дамоў. Я сфатаграфаваў і пайшоў сабе ў бок дому, свайго дома. Але праз колькі метраў мяне прыпыніла кампанія мясцовых мужчынаў. Я асабліва не напружваўся, бо ведаў, што вулічнага хуліганства ў Грузіі няма. Тут усе аўтарытэты жывуць па варовскіх законах. «Добрый день, зачем фотографировал, не скажешь?» «Гамарджоба», — усмехаюсь я. «Красиво, вот и снял. Пока живу в Батуми, хожу, снимаю красоту, уеду, буду вспоминать. Всего доброго. И вам». Гэта быў красавік. Дзесьці праз месяц мяне там сама спыняе адзін з той кампаніі. Я так зразумеў, што яны усе тубыльцы гэтага пагарэлага кварталу. Я іх, апроч як на той вуліцы, в прынцыпе, не бачу. І гэта ўжо мінула 2 месяцы. Дрэва за мурам даўно адквітнела, я вырашыў зноў прайсціся міма, што праўда, па супрацьлеглым баку вуліцы. І вось мінуў той дом, дзе заўважыў на лавачцы дзве мужчынскія фігуры, і тут пачуў тупат за мной: «Северян, Северян, подожди». Гэта адзін з тых, хто ў красавіку пытаўся, навошта я фатаграфаваў дрэва. Падыходжу да лавы, там яшчэ адзін зусім малады чалавек з вельмі засяроджаным выразам твару. «Это мой племянник Северян». А цяпер, сябры, калі вы аматары музыкі, вы ведаеце гэты прыём, калі п'еса разгортваецца вельмі павольна, паступова набіраючы абароты, а пад канец пачынаецца вал. Перадаю блізка да арыгіналу. «Двоих убили, понимаешь, двоих. Найдем, заколем, как свиней. И так, и так, и так бить будем. Объясни моему племяннику, что ты тут не пришел, да?» Я ўпершыню ў жыцці рэальна пажыўся, жагнаючыся адначасова і справа налево, і злева направо, каб пацвердзіць, што я ўсяго толькі фатаграфаваў кветкі на дрэве. Высветлілася, што ў той самы час, у той самы момант, калі я рабіў здымак, пад плотам Адбывалася сделка па цяжкіх наркотыках. Літаральна ў метры ад мяне, толькі праз цагляную сцяну. Яна была такая троху, я не сказал, яна была троху, цэгла вывалілася. Там таму было бачна. Дваіх з гэтай сделкі хтосьці камусьці здаў, і іх забілі. Абмяркоўвалася моя магчымая роля ў драматычных падзеях за лесу. Я вышел амаль увесь нетурыстычны Батумі і шмат фатаграфаваў. Уяўленне мне жыва намалявала, што магло адбывацца там за кадрамі з экзатычнымі кветкамі і маляўнічымі канструкцыямі. Вельмі захацелася ва ўтульны Батумчык, які мяне горад сустрэў за год перад тым. Адразу па прыездзе ў Батумі ў лютым 2022 года у мяне адбыўся невялікі дыялог з таксістам. Я каротка распавёў, што творыцца ў Беларусі, сказаў, што цяпер я палітычны бежанец. «Кто ты? Беженец? Слушай, какой ты беженец? Ты же в раю». Упс. Батумі для мяне гэта сумесь некалькіх пасёлкаў. Дачны, рабочы, курортны, турыстычны, вясковы гарадскога тыпу і турэцкі квартал, як міні-гарадок у гарадку, і асобнай тэмай казіно, дзе спакойна за адным сталом гуляюць прыезджыя з Ірану і Ізраілю. Батумскія машыны, як вароны, перакрыкваюцца гучнымі піпікамі, людзі ходзяць, спяваюць сабе песні пад нос, і ніхто іх не лічыць вар'ятамі. Весела, але трывога адчуваецца і ў гэтым раі, як сказаў грузінскі таксіст. Іншы таксіст, Іван з Гомеля, хлопец гадоў 25, унёс свой акцэнт. Пакуль ехалі, пагутарылі, абмеркавалі плюсы-мінусы жыцця ў Батуме, а калі я ўжо адкрыў дзверы, каб выйсці, я паказаў на свой бел-чырвона-белы бранзалет і спытаўся, маўляў, а вы таксама па тэме рэвалюцыі? Ён на мне паглядзеў з паўзай, някідка так сказаў: «Я ад вайны». Вось не спытаў я, ці ад магчымай мабілізацыі, інтэрвенцыі, ці ад адветачкі на чарговы прылёт. Гэты замалёўка сёння гучыць асабліва свяжо. Касірка ў чыгуначных касах паспрабавала прачытаць у пашпарце лацінкай «Севярын Квяткоўскі», пасля ўпэўненым рухам перагарнула на перадапошнюю старонку і перапісала грузінскімі літарамі з расійскімі. Я не першы ў вейнай практыцы з беларускім пашпартам. Адзін таксіст сказаў, што калі пабачыў маё імя ў заказе, падумаў, што чарговы араб прыехаў. Настолькі экзатычна гучыць. Гэта дзіўнае адчуванне, калі ты ў іншай цывілізацыі, гэта кропак судачынення больш, чым спадчына каланіяльнай мовы. Напрыклад, дыпламатычнасць у камунікацыі з іншымі амаль аднолькавая і ў горцаў, і ў спадкаемцаў жыхароў балатоў і пушчаў. У грузінаў, як і ў беларусаў, адсутнічае усмешка без дай прычыны, але з'яўляецца эмацыйнасць і адкрытасць, калі цябе прызналі сябрам. Стрыманасць і ветлівасць беларусаў тут адзначаюць практычна ўсе, хто гаворыць па-расейску. Па-ангельску толькі маладзейшыя за 30 гадоў, і то і не шмат. У цягніку з Батумі ў Тбілісі едзе вельмі актыўная дзяўчынка гадоў 6. Дзяўчынка славянка, як тут клічуць усіх з паўночнага захаду адносна Каўказу. Славянкай можа быць і эстонка, і венгерка, і літоўка, і нават нарвежка. Мама грузінка з цоцямі, які тут побач размаўляе па-грузінску, а з дачкой без акцэнту па-расейску. Раптам дзяўчынка ставіць у смартфоне песню «Ой у лузе чырвона калына». Пытаюся, што да чаго, мама тлумачыць: у грузінскіх тыктокераў вельмі папулярная песня. Сядзіш такі на столику в Батуми, а за спины Цнянки, вода холодная, но очень чистая. Это Цнянское водосховище у Менску. Чарговы раз думаешь, что ты не ў эміграцыю падарожжа. Вучу гаспадыню ў Кабулеце, мястэчка пад Батумі, рабіць халаднік. Распавядаю пра розныя варыянты. Спадарыня сама папрасіла, хутка у яе будзе вялікая група з Менску. Падсадзіў турэцкую куртку ў Батумі на Шчучыншчыну. У Батумі жыў на вуліцы Лукі, а па справах хадзіў на вуліцу Вольскага. Дзе яшчэ можна дазнацца крычалку, як не ў Батумі? «Хто там яйцами звенит, микошевицкий гранит». «Почему я не могу делать, что хочу?» — пытаецца дзяўчына-падлетак у сваіх бацькоў Батумі. Я даўно з імі размінуўся, але пытанне вісіць у паветры. А вы таксама беларусы? Мы уже белогрузы. У грузинской краме на кассе. Вы откуда? Из Беларуси. Слава Беларуси! Афіцыйная частка скончана. Ну, у мяне насамрэч мяне гэта только частка, потому что, ну, я просто, па-першае, спёк, а па-другое, просто ведаю, што лепш крыху менш, чым перамучыцца. Да, таму нагода для сустрэчы после будзе насамрэч з майго боку шмат, потому что накапілася шмат уражань, матэрыялу літаратурнага, з якім зараз працую. Вось. І ўжо польскія пайшлі фрашачкі таксама такія. Вот. Дзе моя Воля? Вот. Воля уже піша. Да. З лавочек, репортажи з лавочек. У нас там украінскія біженки побач. І от. Вось такі справы. Пішацца зараз ну, новая гісторыя, новая канфігурацыя. Я вот выпадкова дазнаўся пазаўчора, што тут барабаншчык НРМ Олег Демидович у Познане живет. Это мой старинный приятель, ну, мы с ним в 90-х тусовались, а после них так разошлись, а тут оп, все. Пасля там еще там, У мяне фота з яго з універсітэта. Да, с мы, да, с кафе мы. Не-не-не, яшчэ даўно, яшчэ з Мінска. А, З пачатку 2000-х. Да. Вось, таму, ну што зробіш? Ну, з іншага боку, то вельмі, уявіце сабе, як от было людзям, беларусам, які былі вымушаныя там, у ту ж Польшу перабрацца ў 20-х. Да? Так мы ж самі ўсе перабраліся тут. У 20-х годах, 1920-х. А, Это было значна все больше. А мы тут все чуть-чуть, все телеграм-каналы, фейсбук, паблики, оп, собрались. И все, и наперад. И это и что больше, что в Батумчику, что... Ну, в Тбилиси даже еще меньше. Так атрымалася, что... Не, ну, Тбилиси классный город, но там просто дорогие россияне так взвинтили кошты, что... Ну, амаль як у Варшаве Тбилиси. Ну, і вельмі шкада, што яны рушаць у бок этого. Светлана, Россия, Светлана, можно вас водички попросить? Есть какая-нибудь? То я что-то... Так, там Нема, да? Ладно. Можна з кубками. Я у Познані, дарэчы, нармальна тут. Што ў мяне ёсць кампоцік, але ён салодкі. А чаму зрада да нас? Глядзіце. Грузінская дзяржава для палякаў класная тым, што яна не лезе в душу, што называецца. З падаткамі, з усім гэтым. Там гэта фигня полная. У Грузии хорошо с польским документом у кішэні. Свет трэба, да. Калі ласка, калі хтосьці хоча гарбату, зараз я паставіла Дзякую. чайнік, скажыце, я прынясу кружкі, і тады я палічу, колькі кружак прынесці. Хто будзе? Раз, два, три. Три. Три кружкі. Вот увидите себе зараз чалавек Пяць. згубіў пашпарт Зараз. беларускі. Я воды прынесу, калі ласка. Там, а ты обязан раз на год выезжать из Грузии, иначе ты нарушаешь закон. И, ну, все, то есть вот эта вот неупэўненасць, потому что полякам не спадабалася, и все на самолеты прийти додому. Вот и все. Ну, зараз уже там со статусом этой охраны запомнился, я уже готов. Ну, значна лепш сябе адчуваеш. Наадварот, калі ты згубіш дакументы, ну, зробяць табе праязны дакумент, польскі, паляціш. Ну, проста час. Вось. Ну, вот вам проста прыклад, каб вы разумелі адваротны бок, не турыстычны бок Грузіі. Мой знаёмы бізнесовец калісьці па нейкім пытанні гадоў 15 назад кансультаваў Міністэрства ўнутраных спраў. І у 20-м годзе, у верасні, яны да яго звярнуліся: «Ой, а пракансультуйце нас яшчэ». Я сказаў: Да, а, каб вы разумелі, кансультацыя — гэта аўтаматычна, ну, супраць людзей. То есть там тэхналагічныя пэўныя рэчы, якія ім дапамогуць ціснуць. Собрал семью, что-то оформил там некие доверенности на маёмасць, и праз 3 дні он уже в Батуми был. Знайшоў сабе кліентаў у Сярэдняй і пачаў жыць. Праз месяц яго выклікаюць мясцовы ГБ пагаварыць. І кажуць: «Всё пра мяне, всё, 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 всё. Это яны атрымалі з беларускага боку. Так, до вас там приехал один интересный человек, вы там за ним посочите, пожалуйста». Вот, так что, а я памятаю здуру, у мяне ўвогуле так атрымалася, што я в канцы 19 года атрымаў візу на 3 гады. Я заўжды думаў, што мне 2 гады, і раптам у Менску, раптам я разумею, калі ўжо, ну, калі мяне ўжо Байсол пачаў мяне эвакуяваць всякими способами, раптам я бачу, а мне ж на 3 гады. То есть у мяне і ў Грузіі я апынуўся з адкрытай польскай візай. І я зганяў Польшчу, проста з'ездзіў. І калі вяртаўся, мяне спыталіся: «Хто вы?» «Я журналіст». Хто ж думаў, што наступны раз, калі я ўжо, ну, здаўся тут на азіль, атрымаў ужо на жыхарства ўжо, дзе прапісана, там, это, ну, не ходит, охрану запомнилась. Меня в аэропорт садили поговорить. Я уже асабіста сидел. И, ну, засветился, что журналист. Все, хто з так званага трэцяга сектару і з мас-медыа, проста лепш гэта не свеціцца нават. Вось. Выкідалі людзей, не пускалі людзей. То есть это не набывае такі масавы характар, але, на жаль, мне вот пару дзён назад піша прыяцель, такі Дима Вожик есть, рэпер Вожик. Да калі ты ўжо да нас, мы ўжо засумавалі. Я кажу: «Так я бы і асабліва б не з'язджаў бы, але, — я кажу, — будзем чакаць вашых выбараў у кастрычніку». Проста, ну, шкада будзе людзей. А яны не разумеюць. Яны адначасова з Іванішвілі і адначасова супраць Расіі. Там. То есть яны абсалютна не ўлаўліваюць, ну, сувязь. Короче, это прыблізна вот наш 94 год. То есть, калі людзі наіўныя і не ўлаўліваюць, не могуць згуляць у шахматы хотя бы на тры крокі наперад пралічыць. Вось. А такое пытанне. А там ну, з Тбілісі вы сказалі, што там шмат расейцаў прыехала. Там увогуле не адбываецца гэта вымяшанне расейцаў з беларусамі, не блытаюць беларусаў? Не, ну там горш, яны ж акцэнты не адрозніваюцца, яны за расійскую мову могуць там украінскіх бежанак аблаяць там. Ну, ўжо зараз не, на пачатку, я сам бачыў. Ну, я проста ўкраінскую тэму не чапаю, таму што, ну, там шмат назіранняў, конечно. Поверьте, там столько ваты, я в Беларуси столько не бачыў. А такіх нацыянальна арыентаваных украінцаў там не так і шмат. Проста, каб вы разумелі, што акцыі. Там есть площадь Свободы своя. Ну, як площадь? Ну, площадь, да. Там Макдональдс, KFC, дзве вінярні. Там казино, детская пляцовачка, і пасярод гэтага там кожны дзень мітынг. Да. Это вот як я пачынаў пра пляж, вот прыблізна тое ж самае, толькі там на плошчы. І першыя месяцы там стаяла там, ну, 100 чалавек. Просто як вы разумелі, што з гэтых 100 90 это былі беларусы з украінскімі сцягамі. Палітычна, грамадска-палітычна актыўныя украінцы, ну, дай бог, калі там, не знаю, ну, усіх 30. При тым, што там тысячи приехали. То есть, ну, я думаю, што на пэўным этапе іх уже было на амаль як беларусаў. Але пофиг. А можна пытанне наконт расейцаў? У мяне якраз сябар, мабыць, вы яго ведаеце, пішу, хто гэты час таксама жыве ў Батумі, і там, зараз ён вярнуўся ў Беларусь, і пытанне наконт хорошего русского. Да, вот ён кажа, я вот колькі быў, там розныя ж людзі, не сустрэў. І вот яго меркаванне, што такого просто не існуе. І нават тыя, хто, умоўна кажучы, супраць Пуціна, яны там Крым наш. Ну так, агульна імперія. Ці як вы лічыце наконт? Існуе хороший Мы, можа, па розных барах з ім хадзілі. Потому что я бачыў па-рознаму, насамрэч. І я бачыў нават одну, якая настолькі супраць Пуціна, што іслам прыняла. Ну, да. Ну, вось таких вот ватанов конкретно я бачу турыстаў. І асабліва вот эти першыя пару месяцаў пасля пачатку поўнамасштабнай вайны. Ой, смотри, смотри, проплаченные стоят. Ну, вот такое вот. Але яны рот калі открываюць, толькі п'янымі, і ну, у мяне просто будзе, я ее апавяданне яшчэ не напісаў, а я бачу такую, ну, быдлоту там, класічную. А наконт, вот, ну, зразумейце, людзі выхаваныя ў імперыі, як яны могуць быць, ну, да, але, ну, все ж таки трэба адрозніваць, там, скажем, пассивная, так сказать, информация в голове, да, и активная позиция там, политическая. Все ж таки, я уверен, что есть люди, з якімі варта працаваць, каб разбураць Россию изнутри. Але большасць, конечно, не. Зараз вельмі проста сказаць, ты за тое, каб нацыянальныя рэспублікі сталі незалежнымі. Вось калі чалавек за гэта, значит, он хороший, правильный русский. Не хороший, правильный. Правильный русский, что только про империя развалилась. Во. Да. Таких вы сустракалі? Зараз. Я вам скажу так. Там экспаты, в принципе, існуюць як водяное перемирие у Мауглі. Памятаеш? Да? Калі засуха, і вада патрэбна ўсім, і львы, і зайцы, і ты, і гэта все разам. Вось. І экспаты тусуюцца в одних и тых же барах, их все больше и больше. І яны, вот, ну, на вострых дыскусій нічого не мають. Я, правда, сустрэў журналіста, вот типа «Медузы», только еще там есть такое, что есть? Не, еще есть. Карацей, размаўлялі мы, размаўлялі, но я зразумеў, што я, ну, я бы не... Смотри, мой критерий такі, ці змог бы я працаваць у ліквідацыі? Не. Потому что я хочу працаваць на развал России. Вот я хочу працаваць в такім праекце, які бы спрыяў ослаблению нашага ворага. А вот у іх такіх рэдакцый няма пакуль. Ну, вот мой адказ такі. А на чыста чалавечым узроўні я кажу, такіх зусім отморозкаў это туристы, звычайна. То есть вымушаны, тых, хто войны сышоў, конечно, нет. А вот, ну, прабачце, да. Не, у мяне пытанне такога кшталту, ці не вешаеце вы кліше на канцэпцыю, што правильно, неправильно. Ну, напрыклад, я не лічу, што трэба разваливать, што я неправильный чалавек. А калі разваліць, а што ўзамен? Ну, ці не выглядае гэта пазіцыя троху інфантыльна? Ну, давайте развалим. Я не кажу зараз пазіцыі добрай, дрэннай, я кажу, што а далей што? Разваліць лёгка, а далей што? У нас няма Не, ну слушайте, я, по-перше, не клише не вешаю, я строю образ. Походу, разбор. Я только что придумал. А, окей. То есть это не концепция, там еще чогось. Гульня вобразу, гульня слова. То есть, калі б у нас была вот сустрэча по этой теме, я рыхтаваўся да яе, я бы с картинками уже там это вот, со стрелочками, ну, штось распавіў. Можна яшчэ? Да. Вось, вы распавядалі, чыталі якраз апавяданне пра вашы ўражанні пры кантакце з грузінамі. Ці адрозніваецца, можа быць, праз вось гэты такі своеасаблівы кантакт з грузінскім народам дыяспора беларуская у Батумі, ну, у Грузіі, ад дыяспоры беларускай у Польшчы? Вось так, як кажуць, тое, што на відавоку, тое, што, можа, вам кінулася ў вочы, Конечно. уразіла, Конечно. чым? Глядзіце, Польша вельмі ну, блізка нам культурна-гістарычна. І візуальна мы таксама нічым не адрозніваемся. То есть, каб зразумець, што там чалавек не паляк, ён мусіць адкрыць рот, і толькі па акцэнце будзе зразумела. Ось. А там грузин за километр бачыць, что ты русский. Но мы их уже переучили, они теперь кажуць не русский, а северный. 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 Не праз маё імя. Не, ну просто, ну, уявіце сабе, приехало 20 тысяч белорусов, да, и там 20 тысяч украинцев, да, а грузины их нас называют русскими. Ну, сходу просто сразу, ну, ребята, нет. Ну, извини, я говорю, ну так это вот, как я вас армянами буду называть. Ты что, нет? Какой, мы совсем другой, ну и мы совсем другой. И мы находимся у... То есть мы не можем зліцца з ландшафтам, як у Польшчы. Это першае. Па-другое, Грузія — это ж такая подводная лодка. То есть ты з яе, ну, асабліва, ну, куды? В Турцию? И что там? Я в Грузию с Турции вяртаўся, мы с малым, с моим сыном поехали обнулять ему паспорт. Ну, раз на год трэба выехать. Он мне, кажу: «Доминик, ну вот, вон маршрут, поехали в турецкий город ближайший, поглядим там». Думал, ай, пошли домой. Домой. Я когда в Грузию вернулся, ну, мы были в Турции там 20 хвілін. И я вернулся як дадому на той момент. Насколько грузины все-таки нам ближе, потому что там уже, ну, Турция — это просто зусім іншая цивилизация. А грузины, по-перше, ну, христиане, як ни крути, другое, все ж таки, в одном совке жили, и, ну, хочем мы того ці не, ну, есть это агульнае кіно глядзелі там і все остальное. Але пры гэтым яны заўжды падкрэслююць, што яны вельмі не любяць гасцей. Вот это на гасцей яны робяць вельмі, вельмі вялікі акцэнт. То есть, калі там поляки, ну, напружана, але прынялі там 1,5 мільёна украінцаў, да, и нас еще тут приехало 1200-300, то гэта, конечно, заўважна, но як бы это не стварае нацыянальнай там небяспекі для Польшчы. А теперь вот уявіце сабе, калі туды приехало 200 тысяч белорусов, будет 500 тысяч там украинцев, там 400 тысяч российцев. Ну все, краіны няма. Ну, тым выглядзе, якім яна была. Таму яны натуральна, ну, такія госці гасцямі, але без вот. Чаму яны не даюць этой притулки? Ну, что, потому что они дадут белорусам притулок, одному, третьему, десятому, а остальные скажут: «Так дайте нам». Ну. Таму мы вымушаныя, мы, беларусы, там вымушаныя, мы не можем, як тут, ты пайшоў працаваць з палякамі, вывучыў польскую мову, все, Беларусь, до свидания, ты уже вот, всё, у тебя новая реальность. А там новой не будет. То есть у тебя только ты можешь быть с белорусами, украинцами и российцами. Ну, все. Ну, там еще трохі палякаў есть. Можешь с поляками там тусоваться. Гэта ўзмацняе неяк беларускую ідэнтычнасць? Конечно. Больш, чым Конечно. беларусаў. Больше за то. Ты Больш. еще хоть люди, может быть, они не размаўляюць паміж сабой там у жыцці па-беларуску, але яны пачынаюць больш ужываць беларускіх словаў, просто каб цябе не ідэнтыфікавалі, не дай бог. Як русский. Як рускага, ну і, в прынцыпе, ну, вы ж разумееце, яшчэ раз скажу, што калі б туды прыехалі какие-нибудь нацыятворчыя людзі са Львова, да, это была б одна история. Но те, які там массе приехали, то есть, ну, хочется, как тебе идентификовать с белорусом. То есть не тому, что как не с русскими, а вот как там, з украинскими, как вот адметнасць расце вось гэтая. Там же ж школка там ёсць. Просто там было всего гэтага больш. Вы ж знаёмы, відаць, там с Оксаной, там с Асяродам, да, вы делаете. Асяродак я подписана, читаю. Асяродак, да. Там есть Асяродак, там, на жаль, завершыў сваю працу медыахаб, таму што журналісты і грамадскія актывісты, всім рэкамендавана пакідаць, выязджаць. Вось. Там быў цудоўны, і зараз застаецца там бар, дзе, ну, бар не бар, а, ну, ось як две, ну, ось як десь, ну да, ось як в довжину, ось як, от, так, ну і в ширину в два рази більше. Ну, на 150 посадочных мест. Там куча, там все были, и воськи, и помидоры, там куча всего. Але парадокс у тым, што грузіны не ходзяць. Не ходзяць на беларускі інтарэс. Зато калі там в мясцовым ДК, летні такі дом культуры каля мора, там грузінскія народныя спевы, забіта цалкам всё. А вось украінцы ходзяць на і рускія? Бо мы сутыкнуліся, напрыклад, з тым, што вось мы ладзім беларускія імпрэзы тут, і колькі мы клікалі украінцаў, яны да нас не прыходзяць. А там. Ну, украінцы жывуць у сваім інфармацыйным поле, дзе ім вельмі добра маніпулююць піаршчыкі там, афіцыйнага Кіева. І толькі недавно пачалі до нас змяняцца іхні наратив. Ну, вы ж памятаеце, што там у меня волосы дыбом вставали. Это першае. А па-другое, ну, зноў жа, гэта сацыялогію пакуль ніхто не рабіў. Ну, па маім разуменні, галоўнае адрозненне Беларусі і Польшчы тым, што сюды прыехаў крэатыўны клас. То есть крэатыўны клас не блытаць з сярэднім класам, сярэдні — это пра грошы, а крэатыўны — это пра спосаб зарабляння, Утварэння культуры. Ну, карацей, людзі, які самі сабе могуць зарабляць. А пра украінцаў туды я ведаю, ну, вот, просто вот у нас из Кривого Рога тетки наши там сидят вот на лавочках. Ну, что они сюда придут, что они? Яны і на украінскія імпрэзы ў Украіне не хадзілі. То есть, я думаю, там максимум Стас Михайлов приезжал, не ходили. То есть это трэба разуметь, что это для социологов будущее, это просто клондайк, то, что зараз адбываецца. Насамрэч, і беларуская дыаспора таксама. А? Ну, беларуская дыаспора таксама не ўсё так адназначна. У нас таксама ёсць тут шмат беларусаў. Не, мы крэатыўны клас. Ну, скажем так, мы шмат ходзім на украінскія імпрэзы. Ну, праўда. А яны ёсць? Я вовле не ў курсе, дзе яны тут адбываюцца. Не, так а яны ёсць. Да, я, дарэчы, нават не верю, у чатах, напрыклад. Бо у нашых чатах украінцы вельмі шмат, і, напрыклад, па легалізацыі чаты рускамоўныя, але украінцы там ёсць. А я вось не ведаю, ці ёсць у іх сваё штось. Просто я кажу, што у Батумі, напрыклад, яшчэ чым цікава, от вы правильно задалі это пытанне, што может быть, не до конца сфармулявалі, а вось гэта герметычнасць быцця, потому что грузіны класныя, класныя, але яны ніколі да сябе не пусцяць. Дарэчы, як літоўцы. Наши наивные тоже в Литву поехали, думали, что они поехали в демократичную европейскую краину. Они поехали в Литву, а не в демократичную европейскую краину. Да. Тут, глядзіце, хто ходзіць на імпрэзы культурніцкія? Тыя людзі, які цікавілись падобнымі мерапрыемствамі ў сябе дома. Ну, а под бомбежками в Украине находятся промзоны. Ну, там люди, просто люди ходят на простые забавы, они не ходят на лекцию з нагоды падзеі, якая там адбылася ў 16 стагоддзі. Вот я пра сённяшні наш дзень беларускай вайсковай славы. Ці там на іранічную літаратуру, якую я вот сёння вот рэпрэзентую. Там, да? Ну, я дакладна ведаю па украінцах, што ў Варшаве ўсё, што звязана з альтэрнатыўнай культурай, всей этой движухой такой, там украінцы рубяць і беларусы. І вот наша дачка старэйшая, она з этой сферы, і нам проста распавядае. У сэнсе, яны нешта робяць разам. Вы маеце Да, и способны разам, то есть чым вышэйшы інтэлект, тым менш рознагалосся у людзей. І патлумачылі мне також мой польскі знаёмы, што калі пра Варшаву казаць, проста творчыя людзі адтуль масава з'ехалі, асабліва з музычнай сферы. З'ехалі ў Берлін і далей на захад, там, Нідэрланды там, і далей. А заехалі проста людзі па грошы. Вот как пра Варшаву казаць. Па Познаню тут всё классно. Мы живем в 5 хвілінах от пляца Вольности. Слушайте, ну это ж праздник каждый день. И ты просто, так это только там, а я еще подписался там, ну, розный джаз-клуб, там еще там есть. У нас побач з домом два тэатры, там літаратурная кавярня, якую вы мне тады з панам прафесарам нас да, показали нам. И поэтому у нас более пакуль периферия. Ты вышел, адразу оп, и всё. Культурная не Окультуримся. Опроменимся. А девушки с Кривого Рога туда не ходят. А девушки с Да, Кривого Рога, ну да, как девушки, да. тети, они Я их забыла. не карыстаюцца этим чымсь. Ну посиди ты там на лавочках просто на пляце Вольности. Ну посиди ты не близко до сцены, ну сядь ты там каля фонтана далей от сцены, ну просто как у тебя это не мигало перед. Пофигу, и мову они хочут учить. Причем они хорошие люди, больше за то, ну, в размове. Яны ж не па сваёй волі выехалі з краіны. Да і ты што з краіны, яны па краіне не болей па сваёй волі. Хутчэй за ўсё, і в Кривом Роге, в своим, два раза в центре, там, на Новый год и что там летом бывает. Все. Я ж таких людей в Беларуси верю. Сам. В микрорайоне живе, у Менску два раза, в центре Менску два раза бываю. Так что я в этом плане на белорусскую, выехал в Беларусь, я гляжу вельмі, вельмі, не, ну добра у нас. Ну, наколькі это может быть, калі тебе вымусілі со своей краіны выехать. Причем не просто выехать. Знаете, некоторые же думают вот, про меня. Вот он выехал. Ну, как вы все жыццё так выезжали, как я выезжал. И я не могу это писать просто. Понимаете? Это ж все еще живое, это все, ну, схемы по вывозу людей. Не, ну могу на самом деле, потому что это был COVID, и там и вот эту схему с Москвой мы уже, в принципе, публичили, это Михалевич Олесь вынашивал. Але все равно, ну, лепш лишнюю информацию не давать, нават калі она уже там не актуальна. Боже, вы не уяўляеце, это для будущих литераторов, режиссеров, это як люди лясамі ехалі, пасля на човнах праз Днепр пераправлялі, там сустракала новая Я машина. сяброўка на мотоцикле с коляской. Чым я не ведаў, я ще некалькі всё жыццё глядзеў на мапу Беларусі, в дзяцінстве вывучаў, я не заўважыў, што, оказывается, Днепр у двух раёнах, Віцебскім, не, Віцебскім, а, карацей, у двух раёнах, Магілёўскай области. Ну, Магілёўскі дакладна, но мне здаецца, што, ну, карацей, в двух раёнах ён утварае мяжу з Расіяй. А пасля аказалася, это ж ковід быў, аказалася, што нам наш перевозчик расійскі, якога неяк байсол неяк знайшоў, карацей, што кожны тыдзень десяткі тысяч наших гастарбайтераў перабіраліся ў Расію. Чамусьці, ну, это па выходных адбывалася, у Расіі на заробкі. Казало, что Так, закрытый промеж. Ага, за ковид. Ну, калі ён жывец. Не толькі, не толькі. Па рацэ няма кантролю. Гэта кантрабандысты. Бо міліцыя ж, не, мяжа ніколі не знікала. Это нам втирали. Мяжа, бо кантрабанда ж. То есть там шныряют все гэтыя 30 гадоў, там шнырялі просто не памежнікі, а милицейские. Да, и это все там вельмі складана. Колькі там миллионов баксов подняли на белорусах расейцы, это просто не ведаю. Это особенное кино. А в самой-то России, конечно, уже. В Брянску, ну, я-то в мэтах бяспекі, в принципе, там ніякага алкаголю не ўжываў, просто, ну, ты ўвесь час мусіш быць, ты не можешь упасть и сломать ногу, бо ты не можешь засветить свой пашпарт у России. То есть ты весь час мусіш. Нам казалі, что после 5 не выходите на улицу, потому что там без дай причины проверяют документы. То есть в Лукашенковской Беларуси без дай причины документы не проверяют, даже это просто ползы. А там проверяют. Ну, вот. И там такая замалёвка была. Але я просто зашел с приятелем, мне пашанцавала, я всего таки 10 дней там провел, а он там сидел уже почти месяц. Вот, просто можно поехать, потому что зима, ты в российском областном центре, таким, да. И мы зашли в кафе. Ну, я зашел в компанию. Знаете что? Я, как журналист, объездил, ну, 70% Беларуси. Я был, и как журналист, и просто я там падарожнік. Бывал я в разных кафе, бачыў я всякое. И в самых, что ни на есть, таких пролетарских, где, ну, зусім мужики уже такие бывают. Но такого трэша я калісьці глядзеў адным бокам расійскі серыял гадоў 20 назад. Ну, там, про ментов, что-нибудь такое. Я думал, что я придумляю, что такого не может быть. Просто у нас у Беларусі такога няма. І в Украіне я таксама аб'ездзіў шмат, я такога не бачыў. Там вот просто вот тела. А, сидит вот тут тело такое. Господиня подходит, ну, там, начальница, поднимая, а это, оказывается, официантка на работе. И она такая, пошла. И вот посеред этого сидит прыстойнага выгляду мужчына, такі гадоў на выгляд, ну, 60, напрыклад. Ну, такое, бачыш, што, ну, калі не прафесар універа, то, ну, праца, звязаная з нейкай мыслительной дзейнасцю. Вот что-то они там спрачаюцца, спрачаюцца. И тут он встает. Я так громко не смогу, бо пачуюць з вуліцы, а ён, вот, колькі его лёгкие ему дозволили, он так: «Путин говно!» Я думаю: «Ого!» Что? Не, ну, никто не. Один там, ну, то есть глас вопиющего в пустыне. И, знаете, тут я гляжу всяких аналитиков, які вот, что там в России, я там, вось. И настолько. А Орел, город, вокол степы заснеженные, и ніякіх вёсак там практически няма ничего. И посередине вот этот мужик: «Путин говно», и ноль. Ну, вось. Так что. Я бачу там расійцаў, які просто НЛПТшники. Карацей, туды добра ездзіць з экскурсійнымі мэтамі. Це моя знайома журналістка, вона жила в Батумі. Ну, она, правда, блондинка синеокая. А там яна спачатку не разумела. Ну, в смысле, она призвычаілася, что, ну, блондинка, что у нас мало блондинок, спадзявалася, что это. Там, калі жанчына са светлымі вачыма, это фактычна, як бы, ну, богиня. Мужчыны проста там такі класічны вясковы сексізм, ну, я пра Батумі кажу, не пра Тбілісі. І калі ты бачыш яркую жанчыну, якая стылёва сябе, значит, прэзентуе, то это 100% з Тбілісі прыехала. То есть на мясцовыя жанчыны, они такие, ну, не кідка апранаюцца, працуюць шмат, пока мужики сидят в нарды, гуляют, там, палят травку, пьют, соло. Працы ж няма. Жанчыны там бегают. Ну, але свобода там реально есть. А пытанне пра мову. Ці там, ну, можна жыць у Грузіі, не вывучыўшы? Можно, У прынцыпе, няма патрэбы. Праз рускую конечно. з грузінамі. Ну, а что там, ну, где там патрэбная мова? Ну, в юрыдычных нейкіх справах яны все заканчивали российские, ну, не все, не большинство. Российские, украинские. Медыкі: Россия, Украина, Беларусь. У них же свой медицина. Зараз они уже ездят, ну, молодые уже учатся, конечно, они в Польшу приезжают, ну, для их польской мовы. Да, знаешь, ну, видите, это, ты только российскую выучил, а тут, чтобы Гжегош Бжичичкевич там. Я сам, некоторые слова польские цяжка мне дается. То есть для них, конечно, польский это трындец. Чаму-то только у таксі яны тут і застаюцца збольшага. А, дарэчы, яшчэ ці з'явіліся у вас думкі, натхнення зрабіць аналагічныя расказы пра жыццё ў Польшчы? Конечно, Вы что? ўжо назбіралі матэрыял? Не, я еще не збіраў, але в неделю. Могу почитать, калі хочаце. Некалькі. Будзь ласка. Варшава? Ну, з Польшчы. Трэба, напэўна, святло запаліць, ці так? А, можна. Давайце некалькі хвілін яшчэ это зойме. Да. Ну, это такія замалёўкі, это яшчэ трэба іх.